Паважаныя пасажыры, наш цягнік ідзе да станцыі Барысаў, Наступны прыпынак. Мінск усходні, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мінск усходні, Наступны прыпынак. трактарны, Наступны прыпынак. трактарны, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. трактарны, Наступны прыпынак. станцыя Сцяпянка, Наступны прыпынак. станцыя Сцяпянка, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. станцыя Сцяпянка, Наступны прыпынак. станцыя Азярышча, Наступны прыпынак. станцыя Азярышча, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, санітарныя памяшканні знаходзяцца ў першым і апошнім вагонах. Пры падыходзе да чыгуначных станцый і на стаянках туалетамі карыстацца забараняецца. станцыя Азярышча, Наступны прыпынак. станцыя Калодзішчы, Наступны прыпынак. станцыя Калодзішчы, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. станцыя Калодзішчы, Наступны прыпынак. Садовы, Наступны прыпынак. Садовы, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будьце ўважлівыя і ветлівыя адзін да аднаго. Саступайце месца інвалідам, пасажырам з дзецьмі, людзям са старэлага ўзросту. У вагонах захоўвайце чысціню і парадак. Ашчадна стаўцеся да абсталявання цягніка. Чысціня ў вагоне – гэта перш за ўсё вынік клопату пасажыраў аб транспартным сродку. Садовы, Наступны прыпынак. станцыя Гарадзішча, Наступны прыпынак. станцыя Гарадзішча, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. станцыя Гарадзішча, Наступны прыпынак. Слабада, Наступны прыпынак. Слабада, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Слабада, Наступны прыпынак. Дамашаны, Наступны прыпынак. Дамашаны, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Дамашаны, Наступны прыпынак. Загор'е, Наступны прыпынак. Загор'е, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, падставай для паездкі з'яўляецца праязны дакумент. Пасажыр абавязаны захоўваць яго на працягу ўсёй паездкі і прад'яўляць асобам, якія ажыццяўляюць кантроль у поездзе. Дзеці ва ўзросце да 7 гадоў маюць права бясплатнага праезду. Маса ручной паклажы, якая правозіцца бясплатна, не павінна перавышаць 36 кг. Загор'е, Наступны прыпынак. Смалявічы, Наступны прыпынак. Смалявічы, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Смалявічы, Наступны прыпынак. Зарэчная, Наступны прыпынак. Зарэчная, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Зарэчная, Наступны прыпынак. станцыя Чырвоны сцяг, Наступны прыпынак. станцыя Чырвоны сцяг, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. станцыя Чырвоны сцяг, Наступны прыпынак. Барсукі, Наступны прыпынак. Барсукі, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Барсукі, Наступны прыпынак. Жодзіна паўднёвая, Наступны прыпынак. Жодзіна паўднёвая, Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Жодзіна паўднёвая, Наступны прыпынак. станцыя Жодзіна,
Наступны прыпынак. Станция Жодина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станция Жодина. Наступны прыпынак. Пролетарская победа. Наступны прыпынак. Пролетарская победа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пролетарская победа. Наступны прыпынак. Пятшинский. Наступны прыпынак. Пятшинский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пятшинский. Наступны прыпынак. Барысаў. Наступны прыпынак. Барысаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, наш цягнік прыбывае на канцавую станцыю. Барысаў. Не забывайцеся пра свае рэчы пры выхадзе з вагонаў. Пераходзьце чыгуначныя пуці толькі ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Лакаматыўная брыгада развітваецца з вамі і жадае вам усяго найлепшага. Барысаў.